Мы все ведаем, што ваш сын дагэтуль за кратамі, спадар Эдуард, і як гэта ўплывае факт і нагу гэта гісторыя, як яна ўплывае на вашу матывацыю менавіта ў гэтым праекце, у палітычнай вашай грамадскай дзейнасці. Ну, тое, што мой сын за кратамі, яно заўсёды для мяне ўплывае толькі ў адным кірунку. Я раблю ўсё, каб ён як мага хутчэй аказаўся на волі. І не толькі ён, але ж і тыя, хто застаецца ў няволі і з нашага штаба, і тыя, хто іншыя палітвязні, якія знаходзяцца. Гэта той кірунак, у якім я не спыняўся і якія прадаўжаю і там сустрэчы, і перамовы, і тое, што ад мяне залежыць, я раблю. Што касаецца или што датычыцца таго, што Як эта гісторыя будзе на праект? На мяне, гэта для мяне неяк незразумела, таму што заўсёды, калі ёсць закладнікі, камусьці нейкія робяць прамовы, типа там дай тое, не рабі тое, там вось за ўсе 6 гадоў, што я быў у зняволенні, і ў зняволенні знаходзіўся мой сын, ніколі ніхто са мной не размаўляў на гэту тэму. Я не ведаў, што адбываецца з маім сынам, і мне ніхто не пагражаў, мне ніхто не казаў, вось ты гэта робіш так, і таму твайму сыну будзе там кепска. Рабі вот так, і яму будзе лепей. Ніхто не кажа нічога. І таму я зразумею зараз, што раблю я што-то, не раблю я што-то. Я так разумею, што на яго, ну, у всялякім выпадку зараз я не разумею, што трэба рабіць ці не рабіць. Рызык адзін і той жа. То есть з ім абходзіцца так, як з закладнікам, але ніякіх умоў мне ніхто не кажа. Чаму, на вашу думку, тады было такое рашэнне прынята? Не ведаю. Гэта нейкі, я кажу, нейкі такой незразумелы, хай будзе, хай гэта помстка можа. Вот простая помстка. Помстка не толькі можа мне, можа там і майму сыну за тое, што ён некалькі казаў, калі там у 20-м годзе мы сустракаліся і Лукашенко адказаў, што пытаўся сказаць, што ты, ну ладно, ты сам ішоў у гэту пастку, але з чаго ты ўсцянуў самага там роднага і дарагога для цябе сына, і тады мой сын сказаў, што Александр Григорович, гэта мой выбор. Ён сказаў, гэта яго быў выбор. І тым самым, можа, даў паняць, што як закладнік, ён, ну, раз гэта яго выбор, то ён не закладнік. Ён ішоў у гэтую кампанію сам. Гэта, да, я яго папрасіў, значит, і ён быў вельмі патрэбен мне, як і ўсе людзі з нашага штаба, але гэта быў яго выбор. Можа, гэта, я не ведаю, на самом деле, чаму гэта адбываецца, ну, чаму адбываецца, і гэта моя боль.